Вітанкі, меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот і вядома, па класіцы, па традыцыі, гэта база, гэта грунт, у нас тут машынкі катаюцца. Дзякуй, вялікі. Халерныя машынкі. Так, ой, давно не гулялі ў сімулятар крамы. Гэта будзе 6-я серыя, яшчэ 2 серыі, і ўсё мы будзем на нешта новае мяняць. Пакуль не гулялі, тут было вялікае некае абнаўленне. Нам сказалі, што палепшылі некаторыя мадэлькі, іх замянілі. Там, мне здаецца, тэхнічныя мадэлькі, у сэнсе усялякі вось такія. Таму што як ты выглядаў дзіўна, так ты дзіўна і выглядаеш. Спачуваю, братка. Вось, а яшчэ нам, калі я правільна прачытала, вось я толькі не ведаю, дзе мы клічым гэта у... Вось, што ў нас з'явіла. Мы нарэшце можам з вамі змяніць выгляд нашага супермаркета. Уваход, вось, гэта... Дзе будзе наш уваход, у нас зараз пасярэдзіне. Можна зрабіць з левага боку, можна зрабіць з правага боку, як я паглядзела у спісе абнаўленні. Гэта на самом рэч мяне не вельмі цікавіць. Але мы ўжо можам з вамі змяніць назву. А гэта галоўнае. Вось. І якраз такі ўвечары, я думаю, мы сёння з вамі зменім, бо нам спачатку ўсё ж такі трэба... Ой-ой-ой. Купіць новыя рэчы. У нас яшчэ на новыя гэтыя. Хочется, да не можется. Што у нас там? Быў у меня крэдыт. Так, пакуль не возьмем. О, што называецца? Добранька. Хутенька расставімся. Я ведаю, што можна ўзяць складскога працаўніка, і ён павінен гэта ўсё раскладаць, але я прабавала, чэснае слова. Але ў мяне чамусьці яно не працуе. У мяне ёсць версія, чаму? Падаецца, і сапраўды трошкі стала выглядаць пасімпатычнее. У меня замаленькі склад, і ў меня няма гэтых палічак такіх спецыяльных складскіх, таму ён не можа выконваць сваю працу. Ой. Я тут сабе проста батарэйкі на пераапрацоўку паклала, каб не забыць. Яны мне зараз трошкі перашкаджаюць. Кава ў нас ёсць, но мы яе вось тут яшчэ паставім. Ой, зараз буду успамінаць. Не. А як? Не, ўсё правильно. А чаму тут нельга бось? Тю. Всё, бабка ўсё забыла. Ой, трэба нам усяго, канешне, шмат. Нам трэба і наш сыр, нам трэба сокі. Газіроўку не ведаю. Нам вось гэта ўсё патрэбна. Жах. Добра, поехали. Что мы тут? Так, чок-пікі берем, хлеб берем. Это адразу 2 штуки берем. Цукровую пудру, пасту, вядома. Алей таксама можем 2 штуки взять. Водичку. Сыра адразу берем. Так, это у нас есть. На чым мы на сыры скончили. Купляем. Так, кава у нас яшчэ ёсць, кардонка. Яйкі, вядома, купляем, малако купляем. Гарбата да халер, канешне. Гарбату берем, пасту берем, муку берем, лей берем, яшчэ одну пасту, рыс, соль. Не магу, кожны раз кажу рыс. Я узгадую персонажа Borderlands. Вось у меня плюс сяброўка Снег, вітанкі. Перагульвае ўсю лінейку. Таму, канешне, так. Успамінаем усяго. Не то, што успамінаем усяго, просто забыцца немагчыма. Так. Божечки, колькі грошков уходзіць. Газіроўку пакуль браць не буду, бо з ей там не зразумела.
Тебе возьмем. Тебе возьмем. Это возьмем. Так, а папера яшчэ одна стаіць. І самае дарагое гэта вось гэтыя штучкі. Так. От, так, мы яшчэ можам з вами фарбаваць сцены. Вось, так. Але, канешне, цены по $200 за банку, гэта да халеры. Мы можам гэта з вами зрабіць. І яшчэ і пол, вось пра пол я не бачыла, дарэчы. Але мне гэта на самой справе падабаецца. Пока полу нічога не хачу. Мэбля. О, мэбля пашырылася. Як цудоўна. Нашыя касы. Гэта вось гэтыя стеллажы, якія ідуць у наш склад. Лядоўня тройная нават, лядоўня. А это маленькая лядоўня. Лядоўня вятрынная. Слухайце, ну а абнова сапраўды? О, тут так, тут з'явіліся новыя палічкі, вось такія, яны ёсць у нас на бок. Мне падабаецца, дарэчы, і вось есть такія цэнтральныя, гэта калі ўжо пашырэнне бярэш, чтоб адразу, ну, вось, тыпу, у нас яшчэ проста не такое сабе пашырэнне, але вось, напрыклад, мы гэтую бакавую маглі бы сюды ўзяць, хаця я думаю, мы тут будзем лядоўню з вами ставіць у будучыні. Але суперова, то бок яны ўжо падрыхтавалі, гэта добранька, вось будзем пашырацца, якраз такі зможам і новыя палічкі, ну трэба тады на них працаваць. І зноў жа, гэты колер мне, дарэчы, падабаецца, ну ось, кажу, мне пол падабаецца. Я не ведаю, як после рэндера ўсё гэта будзе выглядаць, але ось падлога выглядае вельмі даже прыгожа. Вось, таму пакуль не хачу. Матухна. Як усё страшна выглядае. Так. Ага. Дысплей поўны. Тады топкаем сюды. Так, тут на самой справе не то, што я бы, каб дзень доўгі, ты больш займаешься вось гэтымі штукамі. Так, і трэба, канешне, пашыраць наш склад. Трэба купляць гэтыя стеллажы. Хлеба у нас да халеры. Ну, яшчэ вось гэтыя дзверы у нас чамусьці зачынены. Што за дзверы? Для каго дзверы? Так, ну хлеб мы тады... Ну шо ты? Што ты? Ой, ты задумаўся. Бывае, я разумею. Я таксама. Яшчэ вельмі сонная. Дарэчы, у вас улетку ваш расклад дню неяк зменьваецца, ці вось такі, як звычайна. Ну, у тым плане, што... Ой, мне улетку днём увесь час хочацца спаць, а калі ўжо якраз такі гэтая спякота духота праходзіць, я тады ўжо ноччу пачынаюся, жыццё нейкае там у мне, актыўнасці. А днём увесь час просто хочацца спадкі. А я ось по звычцы, я устала, серую записала. А можа той сёе робіш? На працы рыхтуешся, ці рэндерам займаешься. Ці сидиш, малюеш, ці яшчэ што. А тут... Да... Все ж таки нам, конечно, з гэтым дапамога была бы карысная. Ой, я купила того, что нам не трэба купляць. Ну, ды ладно. Грошы былі, мы купілі. Ось. Чаго ўжо цяпер шкадаваць? Няма чаго. Будем думаць пазітыўна. Так, наши цукерачки. Ось якраз. Што у нас тут-то было? А щось тут було. А, здається, я пам'ятаю, що там було. Усьо, питання знято. Та-та-та-та-та-та-та-та. Тут тоже, я розумію, що ён... Так, Ну, мог би мені тут допомогти. Все равно немає клієнтів. Чого ти тут стоїш? Давай. І чокпіка у нас хапає? А, ні.
О, якраз. Не люблю, калі гэтыя кардонкі тут стаяць. Гэта у нас маленькая соль. Давайте доставим. А, тут бы яшчэ улезла. Ну ды ладно, як скажаце. Падаецца вам, што там места не хапае? Але ў 3 радкі паставіць бы соль самая нармальная. Так, тут у нас трошки засталося. Пролезеш? Пролезла. Каб адразу, калі што, падхапіць. Ага, муку я взяла 2. Ну, вядома, муку ўсе раскупаюць. У нас тут усе любяць выпечкой займацца. Так, яшчэ адзін снятанак. Так, таксама добра. Выкидываем усё. Увогуле, як ваше лето праходзіць? Усё ж таки, першы месяц лета у нас уже чэрвень скончыўся. У меня вось толькі з 1 ліпеня в отпуск пачаўся. То я таго гэтага. На самой справе, а што я рабіла? З малодшым братам сижу. І так, некаторымі яшчэ рэчамі займаюся, але пакуль пра іх яшчэ раненька казаць. А показывать я их тем больше не могу. Так что секретик. Але так, у планах з'явілася зрабіць відэо на маляўнічы канал, а то я там ху-ху-ху-ху-ху. Ну, тут на самой справе летсплеи, конечно, в гэтым плане прасцей записывать, потому что по сутнасці гульню-то за тебе уже зрабілі. Так. А ты вось ужо па сутнасці, як мне падаецца, летсплеі гэта нешта на кшталт з гэтых рэакт-відэо. Ну, у тым плане, што так, ты там глядзіш нешта і кажаш сваё меркаванне, неяк рэагуеш. Вось гэтая рэакцыя, яна якраз цікавая тваім гледачам. Так, бо цікава, як ты канкрэтна на гэта адрэагуеш. Мне падаецца, так тое ж самае з летсплеямі. Тут ужо ёсць нейкі контент. О, як добра. І гледачы, яны якраз такі глядзяць. Гледачы глядзяць, ну, вядома. Як ты канкрэтна рэагуеш на вось тую ці іншую гульню? Што і як у цябе? Ну, зноў жа, хтосьці можа, вядома, паглядзець, не ўсе могуць сабе купіць гэтую гульню па тым ці іншым прычынам, так? Ось. Хтосьці дзесьці там нейкім месцы захрас, і ты такі хоп-хоп, і паглядзеў, што там чаго, то есть, то бок, і такое ёсць. Хтосьці замест тэлевізора, слухаць, замест серыяла, глядзіш? Мне падаецца, гэта ўвогуле добра, калі ёсць нейкая візуальная навела. Вось такога плана, фактычна. Вы нават не магчыма, для кагосьці з вас будзе адкрыццё, але ой. Клуб романтыкі. Памятаем, знаёма, пазналі. Так, клуб романтыкі. Тая яшчэ лухта. І там у яго і там клуб романтыкі яшчэ ёсць там розныя клоны ці падобныя рэчы, так вось. І нягледзячы на то, што гэта вертыкальнае відэо выглядаюць яны, ну там, хто гуляў у клуб романтыкі, ведае, што там проста або фотабаш у найлепшым выпадку, або проста абмазоны ці праз фільтры рэальныя фоткі. А вядома, там яны, асабліва у дзяўчыну, гіпербалізаваныя ў тых ці іншых месцах. Вось. Там вельмі дурацкія сюжэты, тое-сёе. Ну і зноў жа так, там яны, акрамя гэтай гісторыі, хочаце грошыкі, таму там, напрыклад, я взяла картон кіно, бывае. Калі у вас які важны выбар, там гэта за крышталікі ці дайманды. І яны вельмі-вельмі многа
каштуюць, іх цяжка збіраць, і тыпу калі хочаш нармальнае праходжанне ды ці нейкую прыгожую вопратку, то табе трэба рэальныя грошы ў гэта ўкладваць. Адразу кажу, не засуджваю гэтую бізнес-мадэль, так, хто як. Ну жа, яны нікога не прымушаюць, хочаш гуляй, хочаш не гуляй. Вось, ну, якраз моя прэтэнзія больш да візуальнай часткі і якраз такі што ў іх там за апавяданні такія, гісторыя. Такі ж, канешне, вось гэта мяне хвалюе. І гэта пры тым, што я, можа, кагосьці здзівую таксама, то у клуб романтыкі на самой справе шмат людзей, нармальных там знаёмых мастакоў, мастачак, пісьменнікаў, хто падаваў свае заяўкі, яны перыядычна шукаюць сабе працаўнікоў. Вось. І, ну, была б добрая гісторыя, была б добра намалявана, але гэта ім не патрэбна. Бо, наколькі я яшчэ ведаю, яны якраз такі з тых, хто вельмі мала плаціць. Вось, а тут, калі ўжо гэта ІІ вылезла... Ой, ІІ. ШИІ, господи. АІ, ШИІ. Адкуль ІІ? А хто такі ІІ? Ха! То яны такія пу-пу-пу-пу-пу. Таму, канешне, так. Так, нам вось гэта і вось гэта, мне падаецца, дарагія рэчы. Я іх пакуль не купляла. Ну што, маё любімае, цэны. Нормально. Нормально. О, недобра. Каб у нас было так танна. Таму мы ставим хе-хе. Да ладно. У меня подвышка на 2 цента. А, і так, сок з яблукаў трэба докупіць. Я зразумела. Я яшчэ гэта і не брала. Пу-пу-пу. Чаму у меня немає вось такого нармальнага спісу того, што у меня ёсць у краме, дзе б я паглядзела на ўсе гэтыя кошты. Ай-яй-яй-яй. А не вось так гэта клікала, таму што калі я зайшла ў гульню, то гэтага паведамлення, дзе змяніліся кошты, у гэты раз увогуле не было. Што незручна, вядома. Ага, о. Тут у нас ажно сёння 6,70. Я яшчэ да халеры сонная. Штосьці я сёння ў такім настроі, канешне, дзіўным. Мне падаецца, неяк я звычайна мягчэй пачынаю нешта гуляць ці нешта распавядаць. Сёння я такая бу-бу-бу-бу-бу-бу. А, не. Всё, ўжо ў акулярах нічога не бачу. Так, добра. Добра. Фу. Давайте. Так. Так, нормально. Нормально. Ну і апошні наш стеллажик. Да падаецца ўсё добра. У нас толькі на один продукт там... Не, на 2 продукты змяніліся кошты. Все астатняе... О! Гарбата стала танней. Трэба поставить 65. Ось. А кава што? Кава на месцы. І наша молочко. Все, адчыняемся. Да закажу я ўсё ж таки той сок. Сок. Вось. Сок з яблыкаў. Возьмем. Ох, ты в этом ведаю. Добра, по ўсім гэтым рахункам я заранее ўжо оплатила. Это кайфово. Увечары можна не пераймацца. Так. О! Першы клієнт зайшоў. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут
тут, конечно, беда. О, на эту штуку поставим. Давай. А, вы еще обирать. Конечно, конечно. Дядька! На холеры ты ее столько взял? Ой, мужчина. Ну вы гэта, асабістыя мяжы неяктаго, гэта... Ай-яй-яй-яй. Придется гэтую дорогую штуку купляць. Чаму яна так адраз? $159. Ачмурэць. Іду. Божечки. Ой, яшчэ вспомніць, як тут усё. Ну, вот гэта я разумею. О! Дзякуй вялікі, што без рэшты. Гэта мы любім, гэта мы паважаем. Ага, гэта у нас шампунь. Як кажа мой малодшы брат, пунь. Кінем яго ўжо тут, хай будзе пад бокам. Вось гэтую штуку таксама трэба тут пакінуць. У мінулыя разы яна была вельмі хадавая. Ага. Угу. Я так бегла. Каб один хлеб вы купили. Дам. Ты яшчэ себе клиенты. Бляха, мужик с небачными ногами. А? Прошу вибачення. Так. Ага. Так. Я ж кажу, гэтыя штукі, яны вельмі хадавыя. Гэта для пасудамыйкі ці нешта яшчэ? Не ведаю. Так. Раз, два, три. Ну-ка. Колькі мы сёння заробім? Ого, а што так малако хутка ўзялі? Дзіўна. Поўная палічка ж малака была. Ці ёсць у меня дзесьці тут малако? Не. Гэта, падаецца, рыс. Гэта рыс, не малако. А што так людзям малако і зашло? Не ведаю, ну давайте возьмем. Чым гэта звычайнае малако? Хвіліначку. Я ўжо не адна, але вас усё яшчэ шмат. Ой, на машынках трэба будзе пакатацца. О! Як людзям, слухайце, захацелася малачка. Дзяўчыны, вітанкі. Ой, так, тут у іх замяніліся прынты нават на сукенках. Не такія яны ўжо будуць аднолькавыя. Это круто. Божечки, якая чарга. Ага. 65. Так. А пачакайце, можа я пойду нешта чагосьці дастаўлю, не? Не. Так, добра, схатую зараз кабетачку. Так. Ага. А што? Я не ведаю, мне у іх анімацыі што не падабаецца, што яны нібы саромяцца тут зрабіць нейкі заказ. Божечки, як сок-то разбирать. Ну а што? Лето у нас тут с вами. Всем пить хочется. А, яны мадэльку вады вы заменили. Угу. Прикольно. Алетра. Все, гэтыя штуки разобрали. Хто ж ведаў, што людзям так гэта ўсё патрэбна? Вы маглі падумаць? Я не. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. А што это мы так трошки таго гэтага? Так, уключаем святло. Ужо аплочана. О, всю каву фактично разобрали. Да и гарбату всю разобрали. Да ёлы-палы, людзі.
Вы что, гэты месяц без ежи жили, что такие сразу накинулись? Так, кинем тут. Охо-хо-хо-хо. Всю туалетку разобрали. Зараз. Папера моя. Паперу. Поставлю вам я. Нечаканий джингл. Так, хвилиночку. Я уже добегла. Все, зараз разрахуем вас. Тут. Боже. Реально, люди месяц без меня не выживали. Я что тут? Одна крама на районе у меня? Жанчына, а навошта вам столькі туалетки? Я вибачаюсь. Типу, я так само люблю туалет, але ж... Цікаво, вот что я хочу сказать. Так. Пуп-пуп-пуп. Ага. О, дякую велике, что без решти. Ну, слухайте, так, яны неяк дико набирают. Особливо вечером. Пу-пу-пу, вода фактично. Да почекайте. Пасту одразу бухнем. Чтоб яна мне тут не стояла. Боже мой, якая черга. У нас уже все? У нас уже все. Так, добро. Робим вот так. Все. Это я не поспела уже доставить. Ой-ой-ой. Може, то сьогодні ж середа. Я б зрозуміла, виходне усе там на летище, ці куди їдуть, закупляються. А так, звичайний день. До меня хтось еще пришел. Так, один человек. Ты... Ой. Так ближче, бо тут дощик був. Але ж дощика не було. У меня ось так само. Нам 3 дні запар. Прогноз надвор'я писав, що буде дощ, буде навальніться. Залева. Ну, не знайшов ты этого бон-папа, но не знайшов. Полова країни без бон-папа живе. В принципі, без ніякого папа. А ви тут. Щось я ще плачеться. Так. Так, ти ж не пойдеш, покуль я не скончу день. Хвилинку, почекай, мой дороженька. Так. Оп. Па-па-пам. Докинем раз. Раз не вельми популёвый нешта. Добрая ж каша. И не только. Во, я хотела сюда лямпочку. Нам, до речі, ніяку типу дали. Ну, тут не уже так темно, як було. Так. Угу. Один сок я ще застався. Оп. Добре, давайте. Так, 2 товари у нас не знойдено, гроші ми потратили до холеры. Ну, у нас есть прибыток. Гэта ўжо неяк... Ага, у нас мука и туалетка подвысилась. А мука якая? Краф... Вось гэта? Так, вось гэтая мука подвысилась. Так, 3,35 ставим. И папер туалетный. Ой. Я не здымаю этикетку, я... Тады 55 пишу. Ось так. Подаецца, тады мы больше нічога не будем менять. Думаю, чему у меня грошей стало меньше. Ён же одразу свою зарплату забираю. Так. Я спужался, что забыла поставить час. А потом такая, ёлки, мы ж по дням гуляем. 4 гульновых дня. Ой, у нас усё солодкое разобрали. Комусь так солоденького хотелось. Ну, бывая. Так, что я? Так, идем на наш склад.
Ну і машинки, падаецца, мадэлькі сталі пацікавей. Добра, добра. Это уже добра. Так. Алей у нас тут адно ўсяго ж. Дарэчы, вось алей то тут ёсць, а мы ж, падаецца, масла не прадаем. Вось што я заўважыла. А масла-то няма. Цікава. Ці ён ёсць проста ў іншых ліцэнзіях? Так, гэтага. Ой, неяк я захутка. Ага, зразумела, што трэба будзе дакупіць. Та-да-да. Была ў меня нейкая думка, але яна неяк збілася, і я не памятаю, пра што я размаўляла. Да. Што паробіш? Уже зусім не маладая. Хай вас не падманівае мой чароўны голас. Вось. Але, конечно, цётачцы ўжо шмат гадоў. Таму, як я. Так, яечки. О, яечки якраз таки не то, як бралі у нас. Все брали муку, или не брали яички? Ой, это тоже было. Подозровно. Подозровно. Так. Та-та-та. О, молоко. А молоко я доставила. Там еще стоит. Ага, його. Тут водичку бы докупить. Вось наша паста спагетти. Все есть. Спица, паста. Так. Это муку. Гарбату доставим. Тут трошки засталося. Усю гарбату разобрали. Да вы глядите. Что такое всем захотелось? О, вось, у меня была ватичка. Так, доставим. Я хочу все ж таки новую лицензию взять, але пока все ж таки мне падаецца правильней было б это закрыть той кредит, які у нас ёсць. А то неяк нядобра. З крэдытам штосьці яшчэ купляць. Трэба быць фінансава грамотнымі. Да, гэта я кажу про фінансовую та грамотнасць. Ой, да. Было бы смешно, калі б не было так сумна. Я столькі грошай вытраціла на распродажы, і гэта я яшчэ не ўсё купіла. Я вельмі хочу пакуль зніжкі купіць Uncharted колекцию. Ой, пить хочется. И я хочу Guilty Gear купить. Guilty Gear. Я з гэтай франшызай давным-давно знаёмая. Мне падаецца, каб я так нормально что-то гуляла, гэта уже было калі как оно было? Blaze Blue? Неяк так падаецца называлася. О, колькі я гадзіну гэта гуляла. Так, для пачатку ўсё. Ага. О, картопля. Ну, гэта дарагая ліцэнзія. У нас можа быць на розныя сыры, у нас ёсць мёд.
тунец, яйкі па 4 і яшчэ одна цукровая. А, то не цукровая пудра, то займеннік цукру. І будзе сапраўдная цукровая пудра. А тут, канешне, всякае у нас такое. Я, правда, не ведаю, што для гэта патрэбна. Ну, якія. Но гэта, падаецца, будзе ўсё ж такі нейкі лядоўні. Дарэчы, вось што мне не падабаецца тут. Ось, развіцце, што мы можам. Ой. Ой. А не, у нас ёсць, дарэчы, асобна па складу. Склад мы можам, дарэчы, пашырыць. Гэта ж склад у нас, так? А фіглю. Я тут нешта пра... Я уже забылась. Эканамічную грамотнасць? Не, не эканамічную грамотнасць. Фінансавую грамотнасць, господи. Всё, голова не працуе. Кассир у нас один ёсць, кассира 2 мы ўзяць не можам, і нам патрэбен яшчэ сцелажак, каб мы ўзялі. Ну, добра, паспрабуем сёння купіць сцелажак тады. Так, за пазыку банку давайте вернем адразу. Так, што нам хуценька трэба глянуць патрэбна? Ой, у нас, па-першае, пу-пу-пу-пу-пу. Як заўжды. Ой, нам патрэбны ўсе газіроўкі, нам патрэбна вадзічка. Та нам усё патрэбна. Да. Да. А ты і стаіш. Ну, добра. Хлеб нам адзін не патрэбен. Бярем. Это не бярем, там яшчэ засталося. Ну, возьмем. Ага, тут у меня сыр просто 2. Возьмем. Кава нам вельмі патрэбна. Молоко не бярем, у нас яшчэ ёсць. Гэта возьмем. І муку. Купілі. Потым алею. Пакуль алею браць не будзем. Ці не ведаю гэта браць, пакуль не буду. Сок абавязкова. Ой, ну чо ты? Ось, гэта. Ну, да, гэта вядома. Ага, салодзенькага. То людзям так захацелася. Ага. Йогурт нам не патрэбен, гэта, падаецца, яшчэ ёсць. Туалетка дорогая. Гэтай штучкі я памятаю ёсць. Вось гэта возьмем. Шампунь. Ну і цябе. І ўсё. Грошыкаў няма. А, мэблю, што я хацела, нам патрэбен сцелаж. Высокі і звычайны. Невялікі у нас тут ёсць. Можа, з невялікага. Так, возьмем невялікі. Для пачатку паглядзім, што яно за яно. Так. Каб было, як вам усім тут какать. Так. Ты, дорогая, штука дорогая. Яна паблізу тут павінна быць. Потому что яна сапраўды дорогая, усім патрэбна, усе такія багатыя. А я тут бедная. Молоко у нас усё разабралі. Молока трэба будзе яшчэ такого ўзяць. Выкідай. Так, вось гэта тут зелёненькая гэтая газіроўка. Пу-пу-пу. О, вось гэта я разумею. Вось гэта у нас прастор тут з'явіўся. Ну, так, сапраўды, трэба сцелажыкі ўжо браць. Трэба будзе сцелажык заказваць. Каб адразу ўсё было тут у нас прыбрана. Ой-ой-ой. Трошечки закрасла. Чё гэта вялікі? А, гэта вось гэтыя штучкі. Так. І можна будзе падумваць пра новую ліцэнзію.
Угу. То бок зробім план. Гэта нам патрэбен сцелажык. Можа адразу вялікі ўзяць. Ось цікава, не ведаю. Всё. І можна думаць, каб наняць таго ўжо кладаўшчыка. А цікава, вось я не пагугліла, па-беларуску кладаўшчык так і будзе. А то як неяк. Да, нязручна, няёмка. Так, тут трошки засталося гэтай пасты. Каб адразу можна было яе. В прынцыпе, а не, у нас ёсць яшчэ. Хай яго. Будем жу-жу-жу-жу. Так. Ага, яшчэ гэта ўсё сюды. О, як добранька. Усё упіхнулася. Плюсы газіроўкі тое, што... Божачки. Плюсы газіроўкі ў тым, што яе шмат. Так, яе не так часта трэба купляць, як іншыя тавары. Ага. Так. Хтосьці ўжо штосьці купіў. А, гэта яблыкавы. Яблыкавы нам не патрэбен. Нам апельсинавы патрэбен сок. Да пачакайце. Бачыце, колькі ў мяне тут кардонак. Вось, апельсинавы. Ай-яй-яй-яй-яй. Я яшчэ спяшаюся і міма. Ты куды? Добра, кінем. Пакуль... Жанчынка. Это было трэба так меня турбаваць. Ёсць каса самаабслугі, каб з такой дробязю яны самі займаліся. І мяне не чапалі. Навошта я тады гэта брала, калі тут хапае? Га. Ну. Ды ну вас. Вось гэтая штука. Постоите. Да. Так. Ну, ось. На самую дорогу выкинули. И одна яшчэ засталася. Жахненькі. Ага, у меня такую аллею забрали. Ну, что ты тут стоишь? Боже, что вон так сока-то всем хочется? Добре, что я тут... Бух, на усіх... Так, заправда, я сьогодні у некім дивним настрої. Сама собі здивляюся. Звичайно, я неяк так. Ну, бачите. Надвор'я випливає. З одного боку, я щаслива, що у нас погода. Я задоволена. Бух, ну тут... Знову ж, все ж таки лепей, коли тепло, а не холодно. Але, конечно, холодно на лето перетворяются на такие вельми танные, але все ж таки тропики. Да, неяк ви зусім трошки берете. Ну, что вы, жанчынка, не соромитесь, поглядите. Все добренько. Мы взяли добренько товаров. Я задоволена з гэтай нагоды. Не, мы все ж таки, можа, так гэтай час экономіць, але вельмі незручна. Цукерок фактично не засталося. Нашли. Давайте вам цукерки дам. Кава скончилась уся. Кава. До речі, чому нема какави? Кава есть, гарбата есть. А какава где? Тут я что-то кинем.
Боже, як бяруць, як бяруць. Мужчына, ну вы к ним не в вочы прям лезли. У гэтае малако ўжо ўсё разабралі. А гэта нікому не патрэбныя цукеркі. Так. Хвілінку, малачка трэба ўзяць. Малако, дзе тое малако? Ось, адразу дзве бярам. Купляем. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Так, бежим. Разраховать. Так. Ой, дякую, вялікі, што без рэшты. Дзіўны, канешне, набор. Але хто я тут такая? Ну, жанчынка, лапухом будете сёння падцярацца. Нашыя продкі гэта рабілі і нічога. А вам нешта там не падабаецца. Ось вам, калі ласка, і туалетная. Што такое саберуць гэтае малако? Боже, у меня ўжо ўсю гэтую забралі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Як патрэбен... Ау. Що я захрасла? Працаўнік склада, канешне. У меня цукерки ўсе разабралі. А мы нават яшчэ 1000 не зарабілі. Ёлы-палы. Дзень сёння, канешне. Ой-ой-ой-ой, чарга. Некі такі. Шбутны. Людзей шмат, але нічога не бяруць. Толькі бянтэжыць мяне. Так, $1 40 центов. Ой. Таких ну не павінна так быць. Мужчина, мне не падабаецца, як вы на меня глядзіце. Так, 1, 2, 3, 4. Так, уже трэба будзе зачыняцца. Так, ёгурты вось слаба бяруць чагосьці. А чаго? Вы з гэтай туалеткай? Ого. Так. Наставила, называется. На дзіва гэтыя штукі не ўзялі. Так, сёння не тое, каб добра зрабілі. Што паробіш? І такія дні бываюць. Ой-ой-ой, ну, господи, все такие чистые. Всем так хочется вось гэтага. Угу. Казачники. Так, гэта у нас ужо другі дзень, так ідзе? Ну, скончваецца. Вось гэта нікому не патрэбна цукеркі. Вось гэта... Все? Больше нема? Няма, добренько. Гэтые картонки покинем, поставим. Соль. Па-па-пам, па-па-пам, па-па-пам. Каву все ж таки ўсё разобрали. Так, добра, скончым працоўны. Ой, подскочила. Ага, 4 товары не знойдено, але тут у нас я нічого не приблытала.
Ага, прибыль минус 28 грошиков. Не весело. Так, апельсиновый сок поднялся, а газировка одна опустилась. Так, какая газировка у нас? Вот это? Ага. 15. Добре. Так, тоді робимо наступним чином. Спочатку все расставим то, что у нас есть. Вот там заказываем стеллажик. І намагаємося розібратися, як працює гэты чалік складу. Я не вельмі розумію. Ну, у тэорыі я разумею, як ён працуе, што ён якраз таки павінен прымаць нашыя вось гэтыя ўсе штукі, дакладваць, калі чагось не хапае, каб не я тут так гэта ўсё гойсала бегала. А ён уже гэта рабіў, да? Прафесійны чалавечак. Так. О, у нас ёсць сок. Так. Ага. Але тоже пытаннічка. Гэта ўсё у тэорыі на паперцы, так бы мовіць. А як яно будзе у самой гульні рэалізавана? Ну, цікава. Дарэчы, вельмі люблю слова цікава і слова не цікава. Вось чыста фанетычна яны мне вельмі падабаюцца. Ёсць у іх штосьці такое. Цікава, не цікава. Ох, все кудысьці едуць, усе кудысьці спяшаюцца, а я, як заўжды, захрасаю ў гэтых тэкстурах. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Оп! Это у нас усё. Ой, люблю, калі парадак. Ой, гэта можа правільно не патрэбна. Так, гэта такая вялікая кардонка. Я не магу. А каб тут штосьці на самой справе было? Чу? Ага, это у меня 2 однольковые. Поставим их так. Ага. Хімія ўсё ж таки пабытовая, якая-никакая некая тут была припасена. Добренько. Это некий шампунь тут. Ага, и водичка. Да что ты поробишь? Ох, это зеленая. Так. О, яки брали, я не заважила навод. Ура, все есть. И водичку доставляем. Пустите, пустите. Так. Так, ты свою зарплату уже узял? Угу. Ну что, будем брать гэтыя стеллажи. А якая розница, что значит великий? А, и он просто выше доставляет. Ну, давайте один такий возьмем. Брать цікавостки и вот эту штуку. Так. Тебе одразу сюда пролепим. Хай так быть. Ну, боже, захрасаю бесить. Вы бы ведали, як раздражняе. О! Як это у гэты бок? Вось так ты павінна быць? Не, вось так. Это маленькі падаецца, так? А гэта будзе больш вялікі. Ну, так, тебе пакуль сюды поставим. Гэта перакінем вось так.
Я думала, 2 адразу возьме. А, не захотел. Брык. И... Угу. Ага, ну... Тогда мы переставим их трошки места. Поглядим, тут розницу 50, есть. Поставила не до конца. И теперь тебе ровненьким срубим. О. Ось у нас 2 стеллажика. А так, не, можна. Зараз. Ну. Ага, тільки як ось так торчало. А чому ближе нельзя не поставити? А я ж можу поставитися ближе. Ну, типу. Добре. Все равно ніяк не криво. Ну. Тут бірочки некие, ці щось такое можно повесить? Чи можна я тут? Не. Ну, добренько. Коль тут поставим. Хлеб не вельми потрібний, поэтому... А я туди могу? Я тут... Я не достаю до туда. А як? А, ти просто... Ти що ти робиш? Ти стався? Алло? Хлеб? Тю. Хлеб сказал, что он ставиться не будет. Ну, твои проблемы, Хлеб. Не диво, что тебя никто не купляет. Добре, давайте попробуем. Як же я бажаю это. Ага, ось я могу. Так. Ну, подається так. Глянем зараз. О, ён працує. Кайфи. А! Дядька, ты это... Ой, заживем зараз. Ой, як суперова. Так, ага. Угу. Кави аж на 2 берем. Ой, нагод сидел. Яєчки, муку. Это. Рис. Так. Это берем. Это 2 штуки берем. Что у нас? Цукерки. Ось это берем. Ой, нагод сидела. Так, старость она такая. Ну, эту пшиколку возьмем. Так. Угу. О, ён сапраўды працуе. Гляньте. Приколдес. О. Тады я кіну гэта.
Не! Кидай! Да кидай, господи, боже мой. О, я разумею, цяпер справа пойдзе, цяпер я буду бізнесвумен. Ух, чуваки. Зараз пойдзе жыццё. А цікава, тут ён прыбірае іх? Ну, напрыклад, я вот так пакіну. Што мне робіць? А дзе ён? Хлопча, ты дзе? Дядь. Ён знік. Не знік. А гэта ўсё дзверы ўсё зачынены. А ну-ка. Будзем кантраляваць працоўны працэс. Дапамагу. Ну, як не дапамагчы такому сумленнаму працоўніку? Так, яечки поставили. Цукерки. А, ён уже... О. Вось ён свае грошы адпрацоўвае. Ось. Я яшчэ іх адразу взяла дзве, да. Ось тут пытанняў да чалавека няма. Адная павага. А вось да касіра ўсё ж такі ёсць. А кассиру пару пытаний я бы сдала. О, тут трошки молока не хапае. Доставим. Не, а отсюль он, подаецца, не прибирая. Ну да ладно, поглядим. А там, куды ён, што іх? О, ён іх самых і пераставім, глядзіце, ён усё... Вось, ён ім павесім гэтыя цэтлікі. А як іх было вешаць? Ці гэта толькі ён робіць? Не ведаю, але вось ён павесіў. Слухайце, які добры чалавек. Які працавіты чалавек. Ён уже і каву паставіў. Господи, боже мой, як я без цябе тут жыла? Слухайце. Шчасце-то якое. Я ў шоцы. Я ў шоцы, натуральна. Вось хто ўсе мои праблемы вырашыў. Вось. Обалдеть. Ну, слухайте. Слухайте. Вось гэта я разумею шчасце. Так, вось гэтую штуку трэба дакупіць. І соль. Обалдеть. Хто бы мог подумать, слухайте. Я? Не. Я? Так, тады... Ага. За ўсё заплатим. 750. Ось подумаем. Колькі мы гэтую будем наш крэдыт-то? 9 дзён і засталося. Яшчэ 500 доляраў. Ну, адчыняемся туды. Ты тут стаіш? Гэта працуе? О. Ну, соль поставлю. Сама ўжо. О, люди пошли приходить. Так. Так, тут не хапаю ось чогось такого. Не, я реально, я так уражена добра. Я нічога нават не могу сказать. Ну, просто калі я першыя у меня былі спробы запісаць гэтую гульню, то вось там якраз таки так гэта не працавала. То бок ён просто цэлы дзень стаяў на месцы,
увогуле нічога не рабіў і толькі здымаліся грошы на ягоную зарплату і ўсё. А так адзінае, паглядзім, як ён будзе вось у працэсе. Ці будзе ён у працэсе даставляць грошы? Джеймс Бонд да мяне прыйшоў. Ажно 3 коробкі цукерак. Цікава. Ён вось, мне буде цікава, ён даставляе, калі на палічцы ўжо ўсё скончылася. Закажу олей. Что один, что другі. Хай будзе. Олей. Рэч такая. У гаспадарцы яго ніколі не замала. Туалетка у нас, падаецца, яшчэ ёсць. Гэтыя штукі. А дзе? Ён прыбраў іх? О, ён іх прыбраў. А ну-ка. Ха. Ой, а! Страшно. Слухайце, як яно само цяпер працуе? Кайфы. Вось яшчэ бы куплялі неяк пабольш усяго гэтага. Так. Ну, з чаго вы ўсе тут стаіце да яго, калі вы можете да мяне падысці? Эх. О, хлебушка хтосьці ўзяў. У меня такі хлеб залежалы тут, канешне. Страшно. Не дзіва, што его ніхто не бярэ. Ну, ідзе мой налепшы супрацоўнік месяца. Ага, ходзіць. Да мяне, калі хтосьці падыдзе. А што мне цяпер рабіць? Акрамя як заказваць рэчы. Няма чаго? Слухайце. 2 касіра, 2 складскіх працаўніка. Казачна. О, не до мяне. Боже, як ён так хутка працуе? Ой. Ага. Так, 10:45. Трымайце, калі ласка. Неверагодна, слухайце. Ой. Пап-пап. Так. 23 тонна. Рис треба заказати. Рис обов'язково. Стеллажи повне. Бля, братик. Ух. Зараз докуплю. Не хвалюся. Зараз ми купимо. Беремо великий стеллаж. Ага. Почекайте. Так. Давай, пролазь. Так. Я и моя мышка. А тебя ось так крутить нельга? Чему тебе так нельга крутить? Не. Я не хочу в гэты бок, я хочу інший. Гуля! Чему нельга крутить іншими кнопочками? Что? Ну... Коли я тут поставлю, будет нормально? Ну, типу, ось тут. Так нормально буде? О, нормально буде. Так, свет треба включить. У меня хтось стоїть на кассе. Ай, я рис хотела заказать. Продукты. Рис.
Доходи у нас сьогодні такі собі. Знову Чому така велика решта? Жанчинка, ну ви б на гэтай грошы яшчэ б чаго купілі. У нас такі ж вялікі асартымент. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Вось, бачыце, вось гэтая жанчынка, яна добрая. Не тое, што вы. Разумею, бывает такі настрой, калі табе патрэбна 3 банкі салодкай арахісавай пасты. Спрачацца не буду. Угу. Ой. Так. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Тан-та-дан-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Вибачайте, гэта фоновая мелодія, яка у мяне звычайна ў галаве грае. Саундтрек майго жыцця, так бы мовіць. Так, слухайте, ну вось гэта уже неяк весялей гульня пашла. Вось тут уже нейкія прыкалюхі. Пробудзем зачыняцца. Тан-та-дан-тан-та-та-та-та-тан. Вы все туды? Так, вось цяпер цікава. Гэта у нас які быў дзень? Другі ці трэці? Нет, гэта трэці. Гэта трэці дзень у нас скончыўся. Все, я успомнила. Трэці дзень. Ага, ты ўсё працуеш, беда. Бос, які чалавек? Працавіты, тое-сёе. Ну, яшчэ сколькі кардонак. А ты чо, свет не працуе? Думаю, тут працаваць будзе свет. Так, да, трэба вялікія браць гэтыя. Божечки, які ён марудны. Ну, паглядзім, пачакаем. А як там свет зрабіць? Каб яму цёмна не было. Я ж лямпачку-то купіла. У нас-то працуе? У нас, дарэчы, таксама трэба лямпачку купіць. У нас неяк цемнавата. Ось яшчэ одну нейкую. Пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу. А гэтыя карлонкі чого не бярэш? Що у нас тут? А, рысты. Які быў, ты дастаўляў, зразумела. Так, паскоримся. А, гэта яшчэ рыс? У меня быў дзесьці прыхаваны рыс і тут. А дзе ён? Ну, носіць нешта. Насі, чувак. Вось ты вось гэта прыбяры, калі ласка, я буду дзень скончваць. Што я баюся, калі я націсну, то што будзе? Што будзе? Ну, давайте поглядим. О, зато сёння ўсё ёсць. Мы ўсё яшчэ ў мінусах. Але ўсе задаволеныя, ніякіх праблем. Так, зрабілі нават. Ага, кава у нас паднялася і гарбата. Кава і гарбата. Нормально так поднялась, кажу, кава вам, хочу сказать. Так, 10 ставим. Так. І гарбата. Так само неблаго. Ну, зусім трошки, але ўсё ж таки. Мы кожнаму грошку
Тихо, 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 тихо. Задоволенная. Так, а одинная проблемка, я не ведаю, чего мне не хапает теперь. Угу. Давай, все это расставляй, и я буду докуплять, что нам потребно. Хімію побутову, то в любом випадку треба докупляти. Туалетку так само. Это то, что у нас никуда не денется. Так. Одразу 2 берем. Это берем, это берем, это берем, это берем. Ну и куда ж без тебя? Так. Ну, клади. Так. Оп. Jeszcze хай подіаліє. Так. Докинем бедному працівнику. Jeszcze праці. А що поробиш? Такое життя. У нас теперь есть склад. Так, покуль шмат. Допомогу йому. Что тут можно докинуть? Что у нас там попасть? О, треба доставить. Так. А, папера у нас хп я дарма взяла. Это я поспешалась. Ну тоже, гэтыя кур'еры так усё пакідаюць. Ну ось як тут штосьці зразумець? А? Ой. Брк. Ой, все чопики расставили. Нам інший сухий сніданок ще потрібен. Ось гэта з янотиком. Ну, слухайте, так уже побадьора ей, конечно, бадьора. Мы тут справляемся. Что у нас по стеллажикам? А, нормально. Яшчэ хапае. Так, 2 складскіх працаўніка, гэта ўвогуле будзе казка песня. А я ось гэтую штуку заказала ці не? Мне падаецца, не. Трэба ўзяць. Мне падаецца, што сюды не дайшла. Сокі, як звычайна. Ось гэтую штуку, як звычайна. Ось яно так. Цукерка там, падаецца, хапае. Вось. На стеллажике цяпер грошыкаў няма. Нет, все. Да. Сёння прыёмка ў краме. Сёння у нас вось так. А вось яна. Тое, што я хацела. Сняданачак з енотиком. Это ж енотик, так? Это не барсучок. Так енотиков малюють. Ну, давайте по красе будем
Самі адчыняцца. Адразу за ўсё заплатім. Каб яно не вісела ў нас на душы. Так, наш галоўны рахунак і гэты рахунак. Усё, у нас $18. Ху-ху-ху-ху. Ну, будзем спадзявацца, што сёння будзе неяк лепей. Ага, у нас газіроўкі сканчваюцца і нешта йогуртаў тут того гэта. Ну, божачкі, не буду перашкаджаць жанчынкі. Вось так у куточак стану і буду тут стаяць, нікому не патрэбная. Не, реально, что у меня сегодня с настроем? Я не ведаю. Духотно, спекотно. И мало сплю. Шлыханая астма. Всем астматикам. Ой, спочиваю, чуваки. Нам, конечно, тяжко зараз. О, гэта я разумею, кошек покупникам. Так, ось что меня будзе карміць. Я выбачаюсь. Кропочку забыла натиснуть. Не подумайте нічога такого. Я не таго гэтага. Я ўпара... Ну, добра. Нам сёння шанцуе, што кава няблага каштуе. О, дядька. Таму... Мне страшно, калі одну штучку купил. Так, газировки трэба заказать. Тут-то что? Это что покуль не? Газировка. Ой, хвилинку, я сюда и туда зашла. Так, газировка. Гэтая. І йогуртики нам потрібні, так? Все. Іду, лячу, бягу. Добрий день! Вітаю вас у нашій крамі. Сподіваюся, сервіс вам подобається. Ми намагаємося працювати як можемо. Всього доброго, приходьте яще. Піп. Так. Ведаеце, нават так усё добра стало працаваць, што вось то, што... О, туалетка? Да ёсць туалет. Братик, ты просто не паспеў. Ты мог пачакаць, і была б табе туалетка. Але... Ого! Гэта пакуль што самы вялікі ў нас вялікая пакупка. Ажно на $147. Дзякуй вам, жанчыначка. О. Ну... А ось не, я схлусила. Меня все ж таки не задовольняет. Ой. Калі бяруць мало і даюць вялікія грошы. Так. Трэба працаваць не на другого кассира, а трэба працаваць на другого кладаўшчыка. Послухайце, хто ж ведаў, што гэта такое золото? Натуральна. Натуральна золото. Так, вось гэтыя штукі трэба яшчэ купіць. Хвіліначку! Куплю вось гэтыя вельмі дарагія штукі. У нас сёння ні халеры не будзе дохода. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ці да 1000 мы ўвогуле дабяремся? Пытанне, конечно, добрае. Божечки, двойчы рэшту не трэба было даваць. Вось гэта шчасце. Так, у нас тут... Ага. Рыс сегодня пайшоў. Люди вспомнили про існаванне рыса. Рысавай кашки. Так. Блин, мне падабаецца гэтая сукенка. Потому что у... Ну, в принципе, гэта, ну, некі узор
моўна кажучы. І калі проста адзенне аднаго колеру, яно можа выглядаць даволі пляската, нават калі тут нейкі тут штосьці ёсць, а калі ёсць вось нейкі узор, то яно ўжо неяк весялей выглядае, нібы нейкая тэкстурка. Вось таму добра, што яны даюць такога распрацоўшчыкі. То бок мая павага, канешне. Рыс даклалі. Божа, які цудоўны працаўнік. Ёлы-палы. Ага. Іду, бягу. Ой. Так. Слухайте, нават цяпер хочацца гуляць. Хто бы мог падумаць? Гэта ведаеце, калі вы нешта глядзіце, вам кажуць: ты першы сезон ты пачакай, там сапраўды марудна, а потым на другім сезоне шоу раскрываецца. Дык вось тут тое самае. Так, а можа да 1000 і дойдзем. Было бы неблага. 1000 гэта вось тая мяжа, калі больш-менш дзень можна лічыць прыбытковым. Куплю гэта яшчэ ліхтарыкі, бо неяк цемнавата на мой густ. Так. 80 доляраў. Немало. Так, а дзе гэты ліхтарыкі? Дзе нашы ліхтарыкі? Ось, ліхтарык нумар 1. На самой справе у меня так до халеры ліхтарыков-то. А, я перед уваходом ніводного нема. І здесь яшчэ быў адзін. Куды яго? Так, ось того боку стану. Магчыма, я паспяшалася, што взяла 2. Да, у меня ось гэтым куточкі неяк пуста. О. Ну, як ё. О, люди. Давайте, люди, купляйте, люди. О, дядька, як ты много набраў. Дзякуй табе вялікі. Боже, як лёгка меня зрабіць шчаслівай, хто бы мог падумаць. Я цяпер сапраўдная бізнес-вуменка, дарэчы. Ня-ня-ня. Ей, мы сабралі 1000. Гэта ўжо добра. Гэта ўжо сапраўды добра. Так. Ну, до 1500 наўрад ці мы сюдойдзем. Але. Намалёва. Пу-пу-пу. Ну, трэба зачыняцца. 1300 ўсё ж таки будзе? 1300 ўсё ж таки будзе. Ну? Так, ну гэта да, у самом пачатку не... О, у нас ёсць прыбытак! Ура! Слухайте, я такая задоволеная. Давайте 5-й день бухнем. Я не могу. Так, йогурт, цукерки и соль потонели. Так, йогурт. Йогурт, а что ж ты так здаешь? Йогурт, цукерки и соль. Так, ну соль не то, как, ну. Все равно. А цукерки якія? Вось гэтыя? Не, тады вось гэтыя. Так. Ой, яны, канешне, да. Непрын. З іншага боку, іх ніхто і не купляў. Дарэчы, яны неяк перасталі быць папулёрным. Так, вось цяпер мы можам задумывацца пра новую ліцэнзію. Ты працуеш, ты на месцы. Ой, мои пупсики. Все вы тут есть. Мы можем с вами уже задумываться про новую лицензию нарешті. Ось гэта. $750 і нам патрэбны будзе новый стеллаж. Прычым 2 нам будзе патрэбен вось для цукровой пудры. А вось гэтага хутчэй за ўсяго нам нейкая лядоўня будзе патрэбна. Ось, канешне, будзе добра. Гэта, на жаль, мы пакуль не можам сабе дазволіць. Вось, 20-й ўзровень, а у нас 18-й. Ну, касір другі мне не то, як патрэбен, правду кажучы, я тут і сама магу.
А, вось... Да, працаўнік склада. Вот это еда. Так, і 1200. О, вот дзе бізнес зараз пойдзе. Вот дзе пойдзе бізнес. Ой. Ой, зараз, канешне, пойдзе спякота. Угу. Давай, мой дороженький, я табе дапамагу. Тут у нас яшчэ з невядомых вякоў усё валяецца. Так, это я пакуль пакладу. Алей, может, трэба? Так, алей доставим. Так будзе хутенько, так будзе клёвенько. Ой, слухайте, аж нажно на души. Так стало добро. Я кажу, я такі чалавек. Меня на самой справе порадовать даволі лёгка. Праблема ў тым, гэта праблема ўжо майго разладу, то што гэтая радасць у меня надоўга не затрымліваецца. Ось. Меня, в принципе, развесяліць неяк вельмі проста. Я увогуле не той, как... Занадта складаны чалавек на самой справе. Трошкі ё, канешне, сваіх загонаў. Ну, а хто не? А у каго няма? У каго няма. Вось. Але збольшого на самой справе со мной можна лёгка дамовіцца. У нас сыра не зусім няма. Непарадак. Сыр. Да, у нас пакуль один базовый сыр, а там аж 2. Моцарелла и пармезан подаецца. По новой лицензии. Ух, хочется. Где сыр? Мне подавалось, я 2 заказывала сыр. Може, нечто переблытала. Не сыр. А, сыр. Так, вот так хутенько, так коллективно мы працуем. Что тут? Тут подається. Ну, вядома. Но тут перед тим, як купляць, треба поглядеть, что ён тут увогуле зараз нам принесе, что у нас тут по палічкам. Ну, нібы ёсць яшчэ палючкі. 1, 2. Ага. Ну, носить нешта. Мне вось гэта вельмі цікавіць. Шо там і як там? Так. Ну, ўсё ж таки, падаецца, трэба заказаць. Ну, добра, давайте. Вось гэта, і вось гэта. Ну, і вось гэта. Аха, яго. Ой, слухайте, лепота-то якая. Шампунь. Ой, натиснула на F и думаю, а где результат? Так. Но все ж таки мне не хапае некага складскога листу, каб ведаць, што у нас ёсць, чаго у нас няма, куды таго, куды сяго. Разумееце? Некі спіс патрэбен. Што не кажы. А, ты уже расставим, все, у нас были запасы. Добра. Ну, все, тады. По красе отчиняемся. Так, нам ось это. Пасту, муку и алей потребен яшчэ. Добра, я зараз так закажу. Па-па-па-па-па-па-па-пам-пам-пам. Пасту такую возьмем. Що нам яшчэ? Каву на усілякі. Гэта вядома.
Мука. Гэта. А! Бярем усё. Шо мы? Не щуки, ці што? Так. Ну, тоже ставить, як Бог на душу покладе. Так, тут все есть. Мистер Санта. Так, зараз бы, конечно, улетку такие песни спевать. Ну, настрой у меня таке. Свято у душі. Гульня нарешті запрацювала як потрібно. Ой-ой-ой, яка я задовольна. Ви би тільки розвідали. Так. Ой, люди. Так. 33, 80. Так. Тримайте, калі ласочка. Ось хто туалетку розібрав. Розумію. А ось гэтага не розумію, вядомо. Так. Ага. О, без решти. Дякую велике. Ага. Всю туалетку розібрали, ёлы-палы. Я хотела... Угу. Так. Сок у нас, калі я памятаю, добра ёсць. Вось гэта пытанне. Але я дозаказала, падаецца. Зараз, хвілінку, дарагі кліент. Ось, але... Сама тут хотенько уже доставлю. Каб так бедно не выглядала. Что я тут подфутболиваю? Пасту. Тяжко. О. Якраз. Так, добре, гэтых трэба абслугоўваць і глядзець, чаго ў нас не хапае. Ага. Ну, пакуль наш рэкорд у 147.05 ніхто не пабіў. Паглядзім. О, без решти. Дякую велике. Так. Ого, что так народ попер? Так, тут еще добра. Тут добра. Вось гэта і гэта не добра. Рыса не хапае. Так. Угу. Что нам тут трэба? А те, я ўжо што? Ўжо аву. Так, у вочы доблюся. Пе-пе-пе-пе-пе-пе. Тебе взять. Штосьці я яшчэ хацела взять. І штосьці я забыла. На усілякі. Ой. Я так обрадовалась, что у меня аж на живот заболел. И вот это возьмем. Я была занадто счастливая.
И боги меня покарали. Так. Ага. Треба свет еще включить. Так. Ага, склад уже повний, каже. Зараз. Це наша мебля. Великий берем. Так. Іду. Чалік, почекай. Чому тут світ не включається? Ось у мене велике питання. О, тримай. Працуй. Іду. Бляха, жанчына. Вы затрымлівалі чаргу праз одну туалетную паперу? Туалетный папер. Или паперу? Папер. Ой-ой-ой. Да яшчэ з такой рэштай. Фу. Что так цукерки набрали? Так. Ну і як хутка дзень скончыўся, вы паглядзіце. Во, гэта я разумею, гульня пашла. Так. Угу. Там цукерки скончыліся. А, тыя дурацкія цукерки скончыліся. А я уже не закажу. Я толькі калі успомню на... Ага. Так захацелася вам гэтых цукерак. 4 дні не брали, а тут успомнили. Ну-ну. Людцы добрые, чому ви там стоїте? Сюди йдіть. Ух ти, ці буде у нас сьогодні 4000. Цікаво було. А, вы туалет куда ставили? Дякую велике. Вам человек. Так. Ну. Вот что. Вось она здесь тут была. Зараз подойду. Илиночку. Так. Ого. Ну-ка, може наш рекорд і поб'ється? Не. 105 всього. Ну, знову ж, але ж для мене це в будь-якому випадку. О, усього $30 і буде 2000. Ну, давайте. Людці добрые. Ага, кава не хапає. Зразумела. Будзе вам кава, не хвалюйся. Хто у нас всі... Ой, не. Эх. Пу-пу-пу-пу. Это я, конечно, дарма зрабіла. Не поглядела. Треба той цетлик снять. Сняли. Чого у нас тут нема? У нас усі чокпіки розібрали. А шампуньки? Ось доставили. Ось, кап'яно у нас тут не було. Так. Угу. Хочеться просто вже апошній день на сьогодні скончить, каб було пригожа. Ой. Тут чому гэта штука не працуе? А як тут туди включить свет? Это хлеб. Это молоко. Ну, господи, боже мой. Молоко.
молоко. Молоко, молоко. А, тогда я ляпі вось так зроблю. Каб дядзенькі не перашкачаць. Та што ты ўсё гэта? У нас во! Колькі ўсяго не хапае. О, апельсинавый сок. А дзе ён дзеўся? Это я выпадкова. Да што я ў гэта месца захрасаю? Што тут такога? Вось. Мы его сюда поставим. Как был. Я ему, конечно, ўсё тут зруйную. Хлеб. Ён паказвае, колькі засталося. Ну, слухайте. Цікава, цікава. Где ты там? Противник, где ты? Снег. Кудысьці дзеўся? Гэта гэтыя штукі. Нецікавыя, непатрэбныя. Гэта ўсё яшчэ у нас хімія пабытовая. Колькі у меня гэтых штук? Жах. Гэта молоко. Добре. Выбачай, мужик. Я тут тебе, конечно... Да. Угу. Боже. Який бідний магазин. Ну, крама. Ай-яй-яй, не хапає тут, конечно. Треба ўсё поцікупляць. До речі, я могу зараз уже ліцензію купить? Так. Менеджмент. Ось, ліцензію ми купляємо. О, купила. Так. Адзінае, просто каб ведаць, што якую мэблю для іх купляць. Так, гэта звычайная наша вось цукровая пудра, гэта будзе палічкі. Мёд таксама палічка. Сыр, гэта лядоўні. Тунец таксама лядоўня. Мэбля. Тут ёсць розніца. Пу-пу-пу. Тут ёсць розніца. Так. Вось мне маленькія гэтыя падабаюцца, цікава. Але колькі тут палічак? Я магу адразу і колер выбраць, ёлы-палы, хто ж ведаў? Яны ў мяне ўсе белыя. Ну, уже не так страшна. Колькі нам патрэбна гэтага? Раз, два, тры, чатыры. Так, калі што, бярэм наш... Давайте, возьмем прыгожчыкі. Хачу такі. І палічка нам патрэбна. Я хочу паспрабаваць узяць вось гэтую палічку і таксама возьмем яе сярэдненькая. Так, у наш кошык. А ты што, стаў каштаваць? Так. Вы паглядзіце, якія сабакі. Якія сабакі. І гэта фактычна ўсе нашы грошы. Ай-яй-яй-яй. Так, усё? Усё. Ну? 4 тавары. Гэта гэтыя цукеркі дурацкія. Так, рыс у нас і алея. Мы гэта адразу зробім, каб не забыцца. Так. 80 бахнем. А рыс у нас потанел.
Що я хочу? Нашу корзину ми одразу беремо. Так, это у нас пригоженькая лядоня. Лядоня, крутися. Та не у той бок. Не, у той. Не у той. Сюди. Ну на мені. Чому я не можу стрелочками эту штуку? У меня гэтая кола мышки не працуе. Так, я ўсё яшчэ не купила мышку. Просто тую, яку я хочу, і увесь час патрэбнага колеру няма. Ось такія у меня праблемы. Хочу мышку, хочу ружовую. І все тут. Я кажу, как было бы все пригоже, как был один набор. Ой-ой. Ну, так. Вау, яка яна пригожа. Кину гэта тут, бо халера з ім. А цяпер мы зробім вось так. Не, тихо. Не ведаю, хопіць нам для гэтай бакавой. Але машліва. Такой гэтай лядоўня, тут ўсё перашкаджае. Ні халера праз яе не бачу. Так, добра, паглядзім на гэтую палічку. Ой, яна фактычна. О, ага, ёй трошки не хапае прасторы. А колькі ёй прасторы патрэбна? Ой, якая яна файная. Так, тут лёгка. Тут мы у бок наши усе гэтыя. Гэтую дуру неяк трэба. Ну, круціся. Ну, чаму нельга стрелачками покрутить? Чаму я не магу яе вось? Чаму як у Сімсах нельга? А ну-ка. Запакуем яе і попробуем яшчэ раз распакаваць. Можа, яно нам адразу паставіць. О! Ну, вы слухайте. Голова я. Голова. Так, а теперь нечто с тобой будем думать. Так, давай тебе сюда. А тебе пригожоньку вот сюда. У куточек и ставим. Я с тобой до конца тут дошла. Ось. Во! Пригожа. Ну, магчыма. Так. А ты сюды улезешь? Ой, тебе еще повернуть. Ну, давай. Ну, вертися ты, холера. У який ти бок крутишся, ти мені скажи. Як же ти бесиш, ти би ведала. Палічки шліхни. Ці, до речі. Ні, туди у мене тут би в окно перекривалося. Не підходить. Ну, захотелось мне такую боковую. Что я вам сделаю? Что вы мне тут это самое? Может так простипать. О, так, давай, яшчэ. О, яшчэ. Не. Куды ты? Ну, я ненавіджу гэтую мышку. Ну так-то, до речі, яно влазить. Мне треба тільки повернути гэтую дуру.
Господя. У меня ж нигде няма іншай мышки, так? А ну-ка. Не, гэта... Я просто... А як тебе... О! Ха! Гэта я тачпад. Скарысталася, але... Тут трэба, тут, господи, тачпад выкарыстоўваць. Вы не поверыце. Ажно 2 пальцамі круціць просто по ёму. Да, потому что калі адным, то ён просто. А тут... Господи. Ну, давай. Угу, не туды. Я не разумею твою логіку, якой бок ты круціш. Господи. 3 гадзіны яна будзе вось гэта рабіць. А што? Ну, лепей зараз папакутваць, чым у наступны раз. О! Та-да-да, та-та-дам. Та-да-да, та-та-да. Хі. Ёсць. Ну. Прыгожа? Не. Але я задаволеная. Так, а ты ўжо ўсё добры чалавек унёс. Я так разумею? А навошта? Я ж яшчэ гэта ўсё не выклала. Так, у нас тут салодзенькая, так? Угу. Салодзенькая бы хацелася побач з салодзенькім. То бок нам малако трэба будзе прыбраць. Зараз паглядзім. Палезе ў гэтую карбонку малакоці? Не. Не па памеру. Дзе яшчэ у нас што новенькае? А куда ты новенькая-то заграбастывать, дядька? А дзе ў іншае? Куды яно дзелася? Ось. Сыр. Сыр. У нас ёсць цяпер сыр. Пу-пу-пу. А гэты сыр мы можем сюда перакласці? Можем. Каб у нас усе сыры былі ў адным месцы. Зробім ось так. А як цэтлікі сняць? Не. Трэба пазбавіцца гэтага самага. Ось. Оп. Так. Гэта маленькія яйкі у нас тут. О, яйкі да яек. Слухайце, як выпадкова добра атрымалася. Якія карапулькі, тут яшчэ іх трэба. Хоць гэтыя маленькія іх дакупіць. Рыба. Куды ты, рыба? Так, рыбу таксама у лядовную. Давайте на низ поставим. О! А одной кордонки хапае на 2 палічкі. Зручненько. Нічога не скажешь. Так, а штосьці яшчэ мы тут бралі? Ось. А що гэта такое? А що ты сюды? Да, нешта павінна сюды ісці. Ага, піша, що лядоўня. Не ведаю, што. Але хай. Магчыма, гэта быў. Гэта быў сыр. Не, гэта тунец. А ты сыр? Так.
сыр, а я хотіла сюди його поставити. А я вже картонку викинула. Яй-яй-яй. Не подумала, конечно. Так, план такий. Зараз. Зараз ми все виправимо, зараз все буде добре. Нам потрібна ось ця штучка і ось ця штучка. Ми робимо хутенько ось так. І біжимо, поки наш працівник... О! Все не взяв. О! Глядите на эту гениальную женщину. А? Як я з усім справився? І куди ти тунець попер? Ти не попер. Не. Зрозуміло. Ой, не тунець, а що я взяла? Не пам'ятаю. Щось ще я взяла. Дивосно тут, конечно. Молоко. Это химия. Там что здесь стоит? Это яблоковое, это водичка. Молоко. А, это яєчки ось взяла. А ось, у меня є ще мед там зверху. Ось, куди ти його запер. А я-то думаю. Братик, ну ты, конечно, подстава. А як мне туди долезть, ты мне скажи, придурочный? А дай мед, алло. А, это мед. Ну, трошки переблытала. Что вы это самое? Что тут такого? Ту-ту-ту-ту-ту. Так, молоко бы прибрать. Слать. Молоко все еще не прибираешь? Просто я бы молоко прибрала, переставила бы его сюда на низ. Тут бы поличку гарбаты, тут бы поличку кавы одразу бы ставили. Было бы зручней. Так, ну тут еще до холера чего треба докупить, конечно. Ёлки-палки. Мы тут зусім не щуки, конечно, не щучные. Да, тяжко будет. Это треба взять. Що ще треба взять? Да все треба взять. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Это треба взять. Тих цукерок, покуль пам'ятаю, треба взять. Пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу. Да. Да, я ще, конечно, задачка. А неприємна-то якая. Я хочу сказать. А я взяла спагетти. Не, я дома не взяла. Спагетти не взяла, я пасту взяла. Угу. І усьо. А, чому молока твоє? Що, про доставку не хапає, так? Та-та-та-та-та. Молоко-то мне потрібно. Так, не беру покуль гэты цукерки. А чё не? А, господи, не туди такое. І нам потрібно взяти хутенько. Брым! Не тое. Кидаем. Не тое, кидаем. Где молоко? А вот оно. Да. Хамуха.
О! Так, а цяпер мы робім вось так. Вось так, вось так. Ну. А, туди. Ну, туди, так туди. А, стоп, что я хотела? Я хотела... Да ладно, нормально на по миру. Что ты починаешь? Эх. Ось треба гэта прабраць. Пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу. Ой, рису не хапае. Халера. Добренько. Ставим тут цены, які нам потрібні. Ну-ка. І все, і будемо скончувати. Так. 5,45. Это наш сыр. 7,35. Да не, не 735, а 7,35. Нормально. Щедро, я хочу сказать. Ага, 12 ровно. 11,20. Так. Угу. Гэта тут нам не хапае. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. День будзе, канешне, цяжкі. Што не скажы. Ба. Не лякайце меня, мужчынка. Але прынамсі у нас нешта ёсць. Запасы, канешне, вельмі сціплыя. Ну ды ладно. У меня гэтых штук до халеры, можна іх не купляць. Ну што, на сёння ўсё. Будем з вами скончваць усё. Ух, гэта было цікава. Так, ужо так, 2 працаўніка, паляпшэння, новыя тавары. Яшчэ трошечкі пашырымся і вось гэтыя цікавыя палічкі даставім. Ну, прыгажосць. Меня зовут Катерина, гэта канал Кот-Кот. Дзякую вялікі за тое, што ўсё гэта глядзіце. Не забудзьцеся, калі ласка, паставіць падабайку, калі вам захочется, калі вам спадабаецца, напісаць каментар. Не забывайце, што вы можете заўсёды прапанаваць гульні, якія ў нас будуць наступнымі. Нагадваю, што вось яшчэ 2 серыі сімулятара крамы і да нечага новага перайдзём. Так што вашыя парады, я заўсёды да іх прыслухоўваюся. Яшчэ пачуемся, яшчэ пабачымся. Па-па!